Євангелле паводле Яна. Падчас апошняй вячэры Езус узняў вочы свае да неба і маліўся такімі словамі: «Ойча святы, захавай іх у імені Тваім, якое Ты даў мне, каб яны былі адно, як і мы. Калі я быў з імі, я захоўваў іх у імені Тваім, якое Ты даў мне. І збярог, і ніхто з іх не загінуў, апроч сына пагібелі, каб збылося Пісанне. А цяпер іду да Цябе і кажу гэта ў свеце, каб яны мелі ў сабе поўную маю радасць. Я даў ім слова Тваё, і свет зненавідзеў іх, бо яны не са свету, як і я не са свету. Не прашу, каб Ты ўзяў іх са свету, а каб захаваў іх ад злога. Яны не са свету, як і я не са свету, асвяці іх у праўдзе. Слова Тваё – гэта праўда. Як Ты паслаў мяне ў свет, так і я паслаў іх у свет. І за іх я пасвячаю сябе, каб і яны былі асвечаныя ў праўдзе.